На лавачцы гэта сядзіць беларускі паэт Алесь Пальчевскі. А вот там аседлала гэту лавачку Тамара Цулукідзе, народжаная ў Тбілісі. Яна была прымай тэатра імя Шута Руставелі, зорнага тэатра тады у 20-30-е гады і выконвала найлепшыя ролі і шекспіраўскай Афеліі, і шиллераўскай Амаліі. Была вядомая на всю Грузію. Там завальвалі грымёрку букетамі, падарункамі. Яна все-таки не абмяжоўвалася вот гэтым сваім сцэнічным мастацтвам, не толькі на сцэну выходзіла, а здабыла вядомасць як і тэатральны крытык. І у 30 гадоў стала заслужанай артысткай грузінскай ССР. І потым у сваіх успамінах ужо праз безліч гадоў, калі яна ўжо жыла ў Менску, яна напісала: «Шчасця было так многа, што сэрца сціскалася ад прачування бяды». І сэрца гэта не хлусіла. Неўзабаве арыштавалі в сярэдзіне 30-х яе мужа, вядомага грузінскага рэжысёра Сандра Ахметелі. Муж быў расстраляны. І потым прыйшлі па яе саму. І ўжо заслужаную артыстку чакалі страшныя п'есы пад назвамі «Катоўня», «Турма», «Лесапавал». Яна працавала на лесапавале у коме СССР. Хоць здолела нават там тых нечалавечых умовах стварыць лялечны тэатр і ўразіла ўсіх пастаноўкай спектакля «Косцін дом», там іншых спектакляў. Ну і пасля вызвалення ёй шлях у Грузію быў закрыты. На нейкі час смагла папрацаваць у Курскім тэатры лялек, але адбыўся новы арышт у 50-е гады, другая хваля гэтых сталінскіх рэпрэсій. Тады, дарэчы, ўжо не ўначы забіралі, а забіралі публічна сярод белага дня. Маглі арыштаваць, як цяпер забіраюць выкладчыка, настаўніцу на вачах у школьнікаў, у студэнтаў. Як калісьці забіралі выкладчыкаў на гістфаку Магілёўскага педінстытута, калі мая мама была студэнткай. Ну і яе выслалі ў Краснаярскі край. Ну, яна не ведала, што там сустрэне вот сваё, ну, такое нелёгкае, але все-таки шчасце. І там быў таксама высланы ў тым самым пасёлку беларускі пісьменнік Алесь Пальчевскі, таксама паўторна арыштаваны, з такім таксама як у яе лагерным досведам. І гэта вот іх зблізіла, і яна взяла з ім шлюб. Але пасля рэабілітацыі, пасля смерці Сталіна, яе зноў паклікалі ў Тбілісі. Яна зноў стала прымай тэатра імя Руставелі, але все-таки зрабіла свой выбар і ў 59 годзе пераехала ў Менск. Вывучыла беларускую мову, пісала на ёй дзіцячыя п'есы і апавяданні, перакладала з грузінскай на беларускую, наадварот, з беларускай на грузінскую. Ну і я памятаю Тамару Цулукідзе, я яшчэ малады літаратар, напэўна, другім у маім жыцці пісьменніцкім з'ездзе Саюза пісьменнікаў. Быў пазнаёмлены з ёю і памятаю дагэтуль яе прыгажосць такую нетутэйшую беларускую. І памятаю, што яна бясконца курыла там у перапынках, і ў яе такі быў густы, такі амаль мужчынскі, такі пракураны голас. Светлая памяць Тамары Цулукідзе. Ну, па яе волі апошняй яе прах перавезлі і пахавалі ў Тбілісі.